Відэа запісана адмыслова для менавіта онлайн. Вітаю ўсіх, я Кацярына, і сёння я хочу вам расказаць, што моўная сітуацыя ў Беларусі насамрэч замоўчваецца, і вось з чаго я пачну. Калі я была рускамоўнай беларускай, то нічым беларускім я асабліва не цікавілася. Яно неяк не траплялася мне на вочы. Усё амаль было рускамоўнае ці рускае, чытай расейскае. Я была ўпэўненая, што беларускае існуе, але такім асобным сваім беларускім жыццём, і калі нехта захоча зацікавіцца, то атрымае любую інфармацыю ці паслугу на беларускай мове. Просто я не цікавілася, мне хапала расійскага контенту ці расійскамоўнага, у тым ліку ад СМІ, якія працавалі ў Беларусі. І вось 2017 год, пасля падзей 25 сакавіка, Дня волі, я праз некалькі месяцаў прымаю рашэнне перайсці на беларускую мову, даведацца пра беларускую культуру, гісторыю, вярнуцца да сваіх каранёў, стаць нарэшце беларускай, бо рускай са знакам якасці, як таго хацеў Лукашенко, я больш не жадала быць. І што я пабачыла, калі я вырашыла звярнуцца да беларускага, то гэта амаль пустыня ў параўнанні з тым, што ёсць ці было на расійскай мове. Асабліва гэта датычыцца забаўляльнага контенту для дзяцей і дарослых. А потым яшчэ і высветлілася, што беларускую рознаўзроставую групу ў садку атрымаць месца амаль немагчыма, ёсць толькі рускамоўныя. З беларускімі школамі тая ж праблема. Вам адкрыта кажуць, што няма попыту, вы адна ці адзін, хто жадае беларускія групы і класы, і для вас такіх адных ніхто нічога рабіць не будзе. Вось, калі вы хочаце, то у вас у аддзеле адукацыі вам прапануюць тады, што вы можаце знайсці такі ж, хто хоча таксама, але яшчэ потым дададуць, што не асабліва разлічвайце, бо ў нас можа не быць беларускага персаналу, ёсць толькі расійскамоўныя супрацоўнікі. Вось дзе пра такое можна даведацца, каб пастаянна, таму што гэта з года год адна і тая ж сітуацыя, адны і тыя ж выпадкі дыскрымінацыі. Некаторы пра гэта пішуць, але не пастаянна. І пры гэтым, самае галоўнае, не аналізуючы прычыны. Асабліва пра такія выпадкі не бяруцца пісаць буйныя расійскамоўныя СМІ у Беларусі, у якіх рэдакцыйная палітыка гэта не цікавіцца моўнай сітуацыяй у Беларусі. Таму расійскамоўныя грамадзяне і жыхары Беларусі не ведаюць, што насамрэч было і ёсць у адносінах да носьбітаў беларускай мовы, беларусаў. Якая моўная дыскрымінацыя і беззаконне было і ёсць. І што самае жахлівае, што ўсё адбываецца гэта са згоды амаль усіх расійскамоўных жыхароў Беларусі, якія адмаўляюцца ведаць таксама і беларускую мову. Расійскамоўныя грамадзяне, якія вырашылі зрусіфікавацца настолькі, што не проста не валодаюць беларускай мовай, але яе баяцца, атаясамляючы нашу мову як знак пратэсту супраць рускага міра. І такім чынам яны ператвараюцца проста самі у расейцаў і бароняць сваю такую рускую для іх зямлю пад назвай Беларусь. Існуе таксама вельмі шмат стэрэатыпаў наконт пашырэння ўжывання беларускай мовы, наконт дзяржаўнага статуса моў, якія створаны, канешне ж, прапагандай лукашэнкаўскага рэжыма і, на жаль, замацаваныя ў галовах грамадзян Беларусі. Дык чаму замоўчваецца сродкамі масавай інфармацыі моўная сітуацыя? Чаму СМІ не пішуць пастаянна пра адсутнасць беларускіх садкоў, школ, таксама вышэйшых навучальных устаноў, інстытутаў і універсітэтаў на беларускай мове? Чаму не пішуць пра адсутнасць заканадаўства і нарматыўных актаў на беларускай мове, а таксама, што няма тэлебачання, фільмаў і мультфільмаў, напрыклад, у кінатэатрах на беларускай мове, і ўвогуле ўсіх паслуг на беларускай мове не існуе. Чаму няма нічога з пералічанага на беларускай мове, калі беларуская мова адзіная, законная, дзяржаўная, а таксама нацыянальная мова Беларусі? Чаму людзям не даносіцца інфармацыя, што рускі язык, расійская мова, атрымала дзяржаўны статус у выніку незаконнага рэферэндуму 1995 года. Пры тым, што ў бюлетэні да рэферэндуму пытанне гучала так:
Согласны ли вы с приданием русскому языку равного статуса с беларускім? Такая пастаноўка пытання увогуле сама па сабе неправамерна. Не кажучы ўжо пра тое, што да правядзення рэферэндуму у парламенце былі збіты дэпутаты Вярхоўнага Савета, якія 11 красавіка 1995 года аб'явілі аб пачатку галадоўкі супраць прапановы Лукашэнкі аб правядзенні антыканстытуцыйнага рэферэндуму. Да таго ж, нават пракамуністычная былая партыйная номенклатура, якая на той момант складала большую частку Вярхоўнага Савета Рэспублікі Беларусь, прагаласавала супраць надання расійскай мове статусу дзяржаўнай. Як? І супраць скасавання нацыянальнай сімволікі і супраць спынення прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь паўнамоцтваў Вярхоўнага Савета. Значыць, адзінай законнай дзяржаўнай мовай з'яўлялася і з'яўляецца беларуская мова. Чаму людзям не тлумачыць, што ігнаруючы беларускую мову і спасылаючыся на так званае дзяржаўнае двухмоўе, грамадзяне Беларусі падтрымліваюць незаконныя дзеянні Лукашэнкі, а значыць, падтрымліваюць беззаконне і парушэнне ўсіх законаў. Бо дзе парушаны асноўны закон дзяржавы, Канстытуцыя, то там парушаюцца таксама іншыя законы і нарматыўныя акты. Што мы дакладна пабачылі ў 2020 годзе? Па якой прычыне нават тыя СМІ, якія традыцыйна ўспрымаюцца апазіцыйнымі і незалежнымі, узгадваюць пра беларускую мову звычайна 21 лютага, у дзень мовы. Адлюстраванне праблемы знішчэння у незалежнай краіне нацыянальнай мовы і выцяснення мовы суседняй дзяржавы агрэсара – гэта, відавочна, зусім недастатковая праблема, каб пра тое пісаць акурат цяпер, калі больш людзей пабачылі рэальны твар прарасейскага дыктатарскага рэжыму. Бо праблема насамрэч, даражэнькія, звышактуальна, не менш, чым прававы дэфолт і палітычны крызіс у краіне. Вельмі хочацца спадзявацца, што ўсё не так дрэнна, і многія журналісты ў нашым змаганні за свабоду таксама на перадавой. Але тое, што назіраецца ў адносінах да моўнай палітыкі ад беларускіх і расійскамоўных СМІ ў Беларусі, гэта пазіцыя замоўчвання тэм, звязаны з нацыянальнай мовай, прыкрываючыся самымі рознымі прычынамі, ці нізкая актыўнасць у асвятленні жудаснай моўнай сітуацыі выклікае ў мяне не толькі пытанне, але і здзіўленне і абурэнне. Атрымліваецца, што скрасці ў нас выбары – гэта нацыянальная трагедыя, а тое, што ў нас скралі і знішчаюць нацыянальную мову, быццам бы не такая ж і бяда. Это выглядае як спроба зафарбаваць нарыў. Толькі не трэба забываць, да чаго ўжо прывяла адна такая спроба. Калі многія спрабавалі не заўважаць дыктатуру і прыфарбоўваць яе замест рэакцыі, калі яшчэ была магчымасць з ёй спраўляцца. І з праблемамі вакол пашырэння, распаўсюджвання нацыянальнай мовы адбываецца тое ж самае. Зараз спрабуюць замоўчваць, а потым будуць галасіць: «Ратуйце, дапамажыце, хто можа!» Калі беларусаў пачнуць у Сібір эшалонамі, напрыклад, вывозіць, а тут пакідаць толькі лаяльных, расійскамоўных ці рускіх. Вам, магчыма, зараз гэта падаецца сюррэалістычным, але ці не дастаткова вам усяго таго сюррэалістычнага, што ў нас адбывалася летась і адбываецца сёлета. Дык, можа, трэба перастаць хаваць галаву ў пясок, а правесці аперацыю, ускрыць нарыў і пачаць лячэнне, пакуль яшчэ зусім не позна. Яшчэ заўважу, што замест таго, каб весці дыялог, абмяркоўваць, шукаць рашэнні, прадстаўнікі СМІ займаюць некую глухую абарону і пачынаюць нападаць, высмейваючы і абражаючы тых, хто піша пра моўную сітуацыю. Як і назіраецца вельмі шкодная і нездаровая тэндэнцыя – нежаданне выносіць і абмяркоўваць іншыя важныя пытанні. Адразу гэта ўспрымаецца многімі як «не нападайце», «гэта правакацыя», «гэта ворагі» і «гэта раскол». Як жа мы збіраемся будаваць дэмакратыю, дзе плюралізм і культура дыскусіі ляжыць у аснове сістэмы? Давайце вернемся тады да тэмы.
нашай, ці дастаткова асвятляецца ў СМІ адпаведна маштабам праблемы знішчэння беларускай мовы. Мой адказ такі: недастаткова. Але якія СМІ хоць нешта пішуць пра моўную сітуацыю? Час ад часу публікуюць артыкулы Радыё Свабода, Наша Ніва, Новы час, але не канцэнтруючыся на аналізе першай крыніцы праблемы. Вось прыклад адной з сёлетніх артыкулаў на Радыё Свабода, які быў перадрукаваны з сайта «Ребёнок Бай», у якім апісваецца, як выглядае апошнім часам беларуская адукацыя, а не расейскамоўная. І скончваецца той артыкул такімі словамі: у сваю чаргу спецыялісты адукацыі гарвыканкамаў тлумачаць: змяншэнне колькасці беларускіх устаноў у рэгіёнах незацікаўленасцю бацькоў. Кажуць, няма заявак на класы і групы з беларускай мовай навучання, таму адкрываюць тое, што запатрабавана расейскае, на расейскай мове. І ўсё. Няма ніводнай нават згадкі, чаму ж сярод бацькоў распаўсюджаны выбар на карысць расейскай моўнай адукацыі. А я вам скажу, чаму няма. Таму што няма ніводнай вышэйшай навучальнай установы па-беларуску, няма тэлебачання па-беларуску, няма мульцікаў і фільмаў па-беларуску, няма той колькасці кніг і таго асартыменту кніг на беларускай мове, які ёсць на расейскай. І няма падручнікаў для студэнтаў на беларускай мове. Усё толькі па-расейску. А самае галоўнае, што адсутнічае заканадаўства па-беларуску. 99% заканадаўчых актаў толькі па-расейску. А яшчэ аказваецца, што ніхто нікому нічога не вінны, таму могуць напрацца са спажыўцамі, размаўляць на той мове, на якой хочацца. Напэўна, такой логікай карыстаюцца тыя, хто не хоча і не збіраецца вывучаць і ведаць беларускую мову, каб потым вось бацькам адказалі, што садкі і школы пераходзяць на расейскую, бо няма спецыялістаў, якія могуць размаўляць і вучыць нашых дзяцей на беларускай мове. Тое пацвярджае прадстаўнік аддзела адукацыі гарвыканкама з таго ж самага артыкулу. Калі з садка звальняецца выхавацель, які валодае беларускай беларускай мовай, выхаванне пераходзіць на расейскую, бо спецыялістаў не хапае. Таму ў такіх абставінах бацькі проста не могуць выбіраць беларускія садкі. Хто пра гэта піша? Хто патрабуе ад грамадзян Беларусі веданне таксама і беларускай мовы хаця б для выканання сваіх службовых абавязкаў? Хто з так званых СМІ запярэчыў ці растлумачыць той жа спадарыні Ціханаўскай, што яе вольныя адказы наконт двухмоўя, дзе яна падтрымлівае расейскую мову ў якасці дзяржаўнай і пры гэтым ігнаруе звычайна беларускую мову, з'яўляецца падтрымкай незаконных вынікаў незаконнага рэферэндуму 1995 году. Хто спадарыні Ціханаўскай, як і ўсім астатнім з беларускіх СМІ, пастаянна тлумачыў, якім чынам у Беларусі сталася тое дзяржаўнае двухмоўе? Хто заклікаў да ўжывання беларускай мовы як адзінай законнай дзяржаўнай? Ніхто са СМІ. А наадварот, маўчаць пра тое, што ўвесь штаб Ціханаўскай выкарыстоўваў у сваіх сацыяльных сетках, тэлеграм-каналах, відэазваротах звычайна расейскую мову, як той жа Лукашенко. Так вось, хто пра гэта піша? На мой погляд, ніхто. Вось возьмем Радыё Свабода. Сыходзячы з таго, што гэта СМІ Злучаных Штатаў Амерыкі, то насамрэч Радыё Свабода не абавязана пісаць пра тое, што патрэбна беларусам ці аналізаваць моўную сітуацыю. Далей Белсат, польскае тэлебачанне. А ў Беларусі атрымліваецца лука-прапаганда, Пуціна-прапаганда і тыя, каму рэжым дазваляе дзейнічаць, выдавацца, пісаць артыкулы, якія не перашкаджаюць існаванню дыктатарскага рэжыму. Бо трымае тыя СМІ на так званым кароткім ланцугу. Атрымліваецца, што ў беларусаў няма беларускіх СМІ, якія б выражалі і абаранялі беларускія інтарэсы. Дык што варта і патрэбна рабіць, каб моўная сітуацыя пачала адлюстроўвацца і абмяркоўвацца ў інфармацыйнай прасторы Беларусі адпаведна таму крытычнаму стану, у якім знаходзяцца носьбіты беларускай мовы, якія не могуць атрымаць інфармацыю і спектр паслуг на беларускай мове.
Дэпутат Верховнага Савета 12-го склікання спадар Сергей Навумчык сцвярджае наступнае. Галоўным мусіць быць палітычна-прававое рашэнне, прызнанне рэферэндуму 1995 года нелегітымным і вяртанне ў канстытуцыйным і ў законным рэчышчы да сітуацыі да траўня 1995 года. Але ж да таго, каб пачалося прызнанне рэферэндуму 1995 года незаконным, пра тое павінны пісаць СМІ. А каб СМІ пачалі пісаць, уплывовыя людзі павінны пра тое пастаянна нагадваць. Я такіх намаганняў не бачу. Як і адсутнічаюць крокі СМІ і галоўных рэдактараў па падтрымцы вяртання Канстытуцыі 1994 года, каб скасаваць вынікі нелегітымнага рэферэндуму. Бо ўжо сёння СМІ могуць і павінны лямантаваць пра катастрафічную сітуацыю з беларускай мовай у Беларусі. І лямантаваць не менш, чым пра прававы дэфолт і захоп улады ў краіне. Але гэтага не адбываецца. Тое, што маглі прабіць СМІ ўжо цяпер, то гэта тлумачыць і арганізоўваць адкрытую дыскусію ў беларускім грамадстве па ўсіх пытаннях вакол сітуацыі з беларускай мовай у краіне. Каб людзі абменьваліся меркаваннямі, пазбаўляліся стэрэатыпаў, атрымлівалі адказы на свае пытанні, развінчвалі міфы, створаныя прапагандай, бо потым можа быць занадта позна. Таму проста жыццёва неабходна сёння мець у грамадстве самую шырокую дыскусію пра моўную сітуацыю. Бо як жа мы можам уплываць на тое, каб СМІ нарэшце заняліся сур'ёзна моўнай сітуацыю ў Беларусі? У мяне адказ такі: звяртацца ў тыя самыя СМІ. Звяртацца з пытаннямі, як так атрымалася, што пасля незаконнага рэферэндуму 1995 года мы ўсе карыстаемся незаконнымі вынікамі, згаджаемся з парушэннямі галоўнага закону Рэспублікі Беларусь, бо адстойваем і абараняем дзяржаўнае двухмоўе, дзе расійскай мове статус дзяржаўнай нададзены незаконна. І мы выбіраем усё на расійскай мове. Звяртацца з прапановамі ў СМІ, каб з'яўлялася болей і болей артыкулаў і сайты ў першую чаргу на беларускай мове. Расійскамоўныя СМІ могуць аддаваць перавагу якраз не расійскай, а беларускай і пісаць свае артыкулы на беларускай мове. Але ці пачуюць СМІ залежыць ад свядомасці рэдактараў і арыентаванасці уласнікаў. І калі мы не будзем бачыць болей інфармацыі пра рэальную моўную сітуацыю ў Беларусі, аналіз прычын такой жахлівай дыскрымінацыі беларусаў і іх русіфікацыя, то пацвердзіцца тое, што ў Беларусі няма сапраўднай незалежнай прэсы. СМІ могуць тады існаваць і пісаць толькі тое, што патрэбна прарасійскаму дыктатарскаму рэжыму. А значыць, і веры, на жаль, такім СМІ быць не можа. Дадам, што я не шукаю ворагаў ці аднадумцаў, я проста хачу разабрацца. Дзякуй за ўвагу, да пабачэння, жыве Беларусь!